Пры звароце ў дзіцячую паліклініку пасля 1 жніўня бацькам варта зноў зверыць свой адрас з тэрытарыяльнай мяжой педыятрычнага участка. Адміністрацыя медустановы інфармуе аб зменах. Карэкціроўка участковага ўліку закране практычна ўсе участкі і звязана са скарачэннем дзіцячага насельніцтва ў старай частцы горада і яго павелічэннем у новых мікрараёнах. Дети просто переезжают в новые районы. Вот у нас там стройка, так, но новые квадратные метры люди получают, строятся. И вот туда мигрирует детское население. Для удобства пациентов мы форматируем немножко нашу работу и приглашаем вас внимательно изучать расписание. Один участок упраздняется, его расформировывают между соседними, и в принципе практически все участки сдвигаются границы в сторону новых районов. То есть вот изменения не коснутся буквально только 5 участков, остальные все будут переформатированы. Наши сотрудники готовят объявления на подъезды тех домов, которые поменяют свое территориальное отношение к участку. Для этого вот тоже обращайте внимание, читайте внимательно, куда вам обращаться. Информация об новых межах педиатричных участков уже размещена побач со стендами с раскладом приема урачоў на акенце регистратуры. У ближайший час з'явится таксама на сайте Салігорскай ЦРБ. Змяненні дапамогуць больш эфектыўна арганізаваць працу з улікам тэндэнцыі, якая склалася, адзначылі ў адміністрацыі паліклінікі. Сёння педыятры дзіцячай паліклінікі абслугоўваюць усё дзіцячае насельніцтва Салігорска, а вузкія спецыялісты яшчэ і раёна. Агулам гэта каля 22 000 чалавек. Паліклініка разлічана на 550 наведванняў за змену і мае добрую укамплектаванасць урачэбнымі кадрамі.